падыходзіць да мяне дзяўчаты Бог, просто Бог. Калі выйдзеце ў мацоўню, думаеце, што там вы можаце сустрэць Барака Абаму. И майка у него вся мокрая. И уже весь этот тренажер мокрый. Главное, что он забыл, ну не пронал белизну, просто пронул Да. шорты. Падымаю такую свою майку, такой: хочаш памацаць мой прэс? Чувак, у тебя было мало шансов. Коли она уже треснула комусь в лоб, так треснула. Вот такие стёгны, такие груди. А мне уже плюс 4 килограмма и щеки. Может, коли у всех будет Оземпик, то кошт на яйки снизится. Вітанкі, сябры! З вами ласкатухі, Воля, Ганна, Людмила і ў гасцях я нас Марыя. Марыя – трэнерка здаровага ладу жыцця. Вітанкі, Марыя! Привет, Таня! Сёння мы сабраліся пагутарыць пра спорт, мацоўні, карысную ежу, параўнаць здаровы лад жыцця ў Беларусі, у Амерыцы і можа нават паразважаць на такія хайповыя тэмы, як пахуданне і Оземпік. Я ведаю, што многія людзі пачынаюць брацца за здаровы лад жыцця, там харчаванне яшчэ пасля Новага года адразу. Вось яны сабе там нейкія пляны пішуць, але я лічу, здаровы лад жыцця, харчаванне і заставацца прыгожым, здаровым, там, моцным і сільным трэба не адзін месяц там вось пасля Новага года, як з 8 сакавіка. Не толькі на 8 сакавіка за правамі жанчын сачыць, а ўвесь год, так і зараз. Мы вырашылі пагутарыць, каб даведацца, распытаць Марыю пра яе лайфхакі, як заставацца прыгожымі, здаровымі. Люда вельмі хацела даведацца, як бегаць марафон у 50 і гэтак далей. Я ведаю, што Ганна падгатавала вельмі шмат пытанняў, таму перадаю голас вядоўцы Ганне. Да. Дякую. Марія, давай пачнем з таго, ты нам трошкі распавядзі пра сябе. Як ты стала трэнерам у ЗША, колькі ты вучылася, як гэта ввогуле, як навучыцца гэтаму? Калі я прыехала ў США, я ўжо была трэнеркай. То бок у меня быў нейкі бэкграунд у Беларусі, але ж я ў Беларусі была трэнеркай групавых праграмаў, то бок аэробіка, прыг, стог. Вось. І гэта мне вельмі падабалася, але ж я глядзела, як працуюць персанальныя трэнеркі, і мне такое, трэба некалі заняцца. І калі я прыехала ў США, думаю, трэба вучыцца, на каго? Трэба ж слухаць сваё сэрца. Я ўспомніла, што я хацела быць трэнеркай і пайшла вучыцца на кинезиологи. То бок гэта як рухаецца навука аб рухах нашага цела. І я пайшла, і у меня былі такія амбіцыі, я хацела стаць доктаркай, фізіятэрапеўтам першапачаткова. Але ж я зразумела, што калі ты працуеш доктарам, то гэта больш за ўсё нейкія там траўмы, то бок няма гэтага вайбу, ведаеце, гэтага вось фітнес, вайбу, энергетыкі і гэтак далей. То бок я скончыла навучанне на AA degree, это associate degree, это нешта накшталт незакончанай вышэйшай адукацыі по-беларуску. Гэта, напэўна, тэхнічны каледж. Гэта тэхнічны каледж. 1,5 гады можна скончыць associate degree. Карацей, вось я думала, як гэта по-беларуску, такое вось, мажліва і так. То бок я адвучылася, у меня ёсць спецыяльнасць kinesiology і здароўе, і таксама сертыфікат па фітнес-харчаванню. Вось і працую. У меня есть свои клиенты, и працую таксама у мацоўні, дзе мне гэтых кліентаў прадастаўляюць. Слухай, так вось это пытанне, напрыклад, калі у нас слухаюць і людзі, которые пераехалі ў ЗША, і, напрыклад, яны былі беларусі трэнеркамі, і яны тут хочуць пачаць. То бок, колькі ты кажаш, па часу гэта заняло? 1,5-2 гады? Колькі ты ў цябе заняло? Можна ўвогуле зрабіць сертыфікат
проста, яго можна за 3 месяцы зрабіць. Ну, то бок, Мгм. взяць онлайн, але ж у яго і аднаўленне ў гэтага сертыфікату патрабуецца там кожны год, па-мойму, а можа і кожных паўгады. Чым менш ты вучышся, тым часцей ты павінен аднаўляць Аднаў- гэты сертыфікат, свае веды, то бок пераздаваць гэта ўсё. Вось тое, што я вучылася недзе 3-4 гады, але ж памятаем, што я брала многія класы, якія можна было і не браць. Я ж мецела на доктарку, то бок у меня вось гэты весь, каб трансферэнс зрабіць ва ўніверсітэт, весь гэты вось багаж ведаў, ён са мною. То бок і вучыцца, ну, вучуся я заўсёды нейкія трэнінгі, новыя нейкія там методыкі і гэтак далей. Але ж першапачаткова, калі ёсць імпэт, проста прыехалі з Беларусі, можна здаць на нейкі сертыфікат і працаваць, пачаць працаваць так. І Чым колькі ты вышэй зарыентуй нас кваліфікацыя. па коштам, прабач, па коштам зарыентуй нас, колькі гэта прыкладна можа быць для чалавека, который хоча пачаць у гэтай сферы працу? Па коштам чаго? Навучанне. Ну, вось на сертыфікацыю, да, вось такія моманты. Ну, гэта трэба гугліць, таму што такая розніца ў залежнасці ад таго, ад не перспектыўнасці, ад назвы, дзе ты вучышся. Напрыклад, назм гэта там спартовая медыцына, там яны прэзентуюць сябе як больш сур'ёзная нейкая арганізацыя, то ў іх там будзе вышэй кошт. Я ведаю, што самы базавы сертыфікат, па-мойму, паўгады таму пачынаўся з, можа, $300. Doable. Ну, вось гэта тое, што можна адвучыцца вельмі хутка, і потым вось на яго дапіраючыся гэта. Але ж памятаем, што чым вышэй і больш у цябе гэтых сертыфікатаў, чым больш у цябе усялякіх адукацый, тым больш у цябе і грошаў, таму што калі перспектыўныя і такія вельмі уже з добрымі імёнамі мацоўні, яны глядзяць на тое, які ў цябе з сабой багаж гэтых сертыфікатаў, дзе ты вучыўся і гэтак далей. Ну і кліенты глядзяць, зразумела, гэта перш за ўсё. Дзякуй. Ну, раз ты тут сказала слово мацоўня, не магу прайсці гэта моўнае пытанне, бо я ведаю, што ты вядзеш свой блог у Фейсбуку па-беларуску, і я ведаю, што некаторыя з маіх сяброў, калег сказалі, што дзякуючы табе даведаліся, што такое цягліцы, і вось ты выкарыстоўваеш слова мацоўня, і чаму не спартыўныя залі, і чым ты кіруешся ў гэта выкарыстоўваць? Проста цікава з моўнага пункту гледжання. Вось, мне таксама было цікава з моўнага пункту гледжання, як гэта ўсё ж называецца, таму што я думаю, ну, я вельмі люблю беларускую мову, і калі, вось я думаю, трэба нешта пачытаць пра фітнес. Ну, з ангельскай зразумела, думаю, а як вось гэта па-беларуску будзе? А як жа будзе? І калі я зразумела, што проста гэтага слоўнікага запаса вось канкрэтнага па фітнесу, ну, я яго не знайшла, можа, ён недзе там гіпатэтычна існуе, але ж яго няма. Я проста стала выбіраць сама словы. І, шчыра кажучы, якое мне больш падабалася, то я і ўжывала. Ну, спартыўную залю таксама, я думаю, што можна ўжываць, але ж слова мацоўня, ну, такое мілагучнае, такое беларускае, што я проста остановілася на ім. Дзякуй, зразумела. Адразу бачна, схадзіў у мацоўню і моцны стаў. Так. Моцная, я думала слово мацать. Клас! Слухай, ну я яго яшчэ больш полюбіла, новае значэнне. Пахадзіў мацоўню і стала што памацаць. Ёсць што памацаць. А может, кто приходит не заниматься, знаете, спортом заниматься в залю, а мацать тренажеры ко мне, помацать и пришел домой. Ой, добра, што... Ну, промолчу. Добра, што сказала Я тренажеры, Люда. Звычайно, да, есть такие прихожие девчаты, которые такие приходят, что-то раз, два, три, і для контентику. 15 хвилин з кимось розмовляють, там прихожі стоять, потім знову пішли к іншому, там що-то
ненапружнае зрабілі, ну, вельмі прыгожа, чтобы вот это прогиб спінкі был там, Мгм. і назад. Вось, але падаецца, што ад спорту там мала чаго, а памацаць трэнажоры, да. Не, ну, Справядлівасці дзеля скажу, што не ага. толькі дзяўчыны прыходзяць пафатаграфавацца. Я бачыла і хлапцоў там, так што это Не, ну гэта выдатнае месца, дзе можна знаёміцца. Вы што? Я бачу, колькі там параў ужо сышлося. У мяне нават ёсць кліент, якому за 70 год, і ён 20 год таму памятае, там першая мацоўня там адкрылася там недзе там. І вось ён толькі жанчыны пачалі займацца. Раней жа толькі мужчыны хадзілі ў мацоўні. І жанчыны толькі пачалі займацца вось у гэта, і ён яе пабачыў. І карацей, і ён кажа, заўсёды жанчыны прыходзілі такія пры мейк-апе. Там такія, ну, усе такія. Ну, карацей, гэта цудоўнае месца, дзе можна пазнаёміцца, і ты бачыш чалавека ва ўсёй красе, ва ўсёй прыгажосці. Дзе што можна памацаць? Я расскажу свою гісторыю, як я першы раз побачила мужа. Это таксама была мацоўня, но на працы. Значит, у нас был банк, і там вот была внутренняя мацоўня. Пришла, і першае, што я рабіла, як надо разагрэцца. Як трэба разагрэцца, трэба пабегаць. Пабегаць паўгадзінкі на трэнажоры. Ну, добра. Приходжу, два заняты. На адным бегае дзяўчынка, мабыць, тоже разогревается. Вось, на другім бегае нейкі мужик барадаты. І майка ў яго вся мокрая. І уже весь этот тренажер мокрый. І ажно брызги ад яго ўсе бакі летять. Я такая, іу, а як пасля яго бегаць? Фу, такая, ладно, я пачакаю, пакуль ён пабегает. Пошла, значит, на скакалке поскакала. Все, ён побегал, сышоў, как бы влага за собой, все, малайчына. И потом, через месяц, калі я уже там познаёмилась з ім, я разумею, что гэта ён бегал. И я такая, чувак, у тебя было мало шансов. Хорошо запомнила тебя, бородатого, он просто побрился и уже стал непознавальным. Я думаю, если бы я запомнила, я бы в житті с тобой не пойшла бы. Некусь гэта і все. Так што тыя, хто знаёміцца ў трэнажорцы і потым связваюць сабе гузамі шлюба, это прям сапраўднае. Вот, дарэчы, класна, што ты Люду згадала. Мне вось цікава, Маша, Воля, вы знаёміліся таксама ў мацоўні? Ці ўдалося вам? Мария, клеишь там клиентов себе в мацоўні? Я хотела маленький комментарий, шкада, что тут нема Яны. Яна, напиши потом у комментарах. Калі полетишь в гутарку, у Яны есть классная история про мацоўню. Там, калі ты думаешь, почему-то такое ўражанне, что все ходят там только при макияже и у лепшей вопрацы. Часом люди просто ходят в каких-то там дзіравых штанах, как Яна там ходила. Ну, я не буду спойлерить, у этого есть смешная история. А яшчэ Яна запостила одно відэо у тэму гэтай гісторыі. І, карацей, я таксама раю вам сябры знайсці. Карацей, Марго Робі, гэта акторка, якая грала Барбі. Яна прыходзіла відэа гэтай гісторыі. Это такая смешная история, я ў голас рагатала. Карацей, яна прыходзіла на адно з late-night show, ну і распавядала такое, што яны паехалі на нейкі там з мужам, у іх быў медовы месяц, яны паехалі на нейкі уединённый востраў, там нікога не было. Яны вырашылі пайсці ў мацоўню. І муж кажа, ну каго мы тут сустрэнем? Тут, ну, ввогуле нікога няма, там нешта такое, не папулярны рэзорт. І ён адзеў вельмі кароткія шорты, з якіх там ўсё хазяйства вывальвалася. Она кажа, ён, главное, што ён забыў, ну, не пранаў бялізну, просто прануў шорты. Это вот шорты, да. І прыходзіць яны ў мацоўню, і тут у мацоўні Барак Обама, прэзідэнт США. Яшчэ быў нейкая вядоўца вядомая. Яшчэ была Эллен Шоу, которая камедіантка. І на падыходзім, а ён якраз сеў на гэты ровар, і яна такая, воу-воу, потым яна знаёміла гэту Марго з мужам. Карацей, это такая яшчэ цікавая была гісторыя. Да, гэта Эллен Шоу або Late Night Show Марго Робі, яна распавядае пра гэта. Да, цудоўнае ўзгаданне, Воля. Кожны раз, калі вы ідзеце ў мацоўню, думайце, што там вы можаце сустрэць Барака Обаму. Не пратайцеся, сябры. Дык, ну, вы знаёміліся? Дзесьці, давай, Марыя, распавядай. Ну, вось у меня ёсць таксама цікавая гісторыя. Гэта
не тады, калі я была трэнеркай, і ў мяне ёсць яшчэ абанемент у іншую залю, там, дзе я вось просто прыходжу для сябе, тому што ў маёй мацоўні все мяне ведаюць, там, то есть, ну, я там займаюся таксама, але ж у мяне ёсць такая сакрэтная, дзе мяне ніхто не ведае, я магу прыйсці такая натуральная. І прыйшла я такая вельмі натуральная, валасы не памыла, такая просто там прачнулася, дзяцей завезла ў школу, такая сяджу себе, раблю нейкія там эксерсайзы, там тое сёе, падыходзіць да мяне дзяўчаты Бог, просто Бог, такі цемнаскуры, блішчыць увесь. Я такая сяджу, а ён так вось шчыльненька-шчыльненька да мяне падыходзіць, а я на такім трэнажоры, вось ведаеце, такі разводзіш ножкі, сводзіш ножкі, разводзіш ножкі, сводзіш ножкі. Я такая спіла, сяджу і гляджу на яго, такая спужана, а ён, ну, просто прыгажун, вось. І ён такой падходзіць да мяне, падымае такую сваю майку, такой: «Хочаш памацаць мой прэс?» А я як сядзела, я такая: «Господи!» І такая: «Што рабіць?» Такая: «Фільма!» Ён такой: «Захочаш, ты ведаеш, дзе мяне знайсці». І пайшоў. Так Мария, вот Вось. ты у подсознании мацоўню выбрала помацать пресс. Ты бачыш? І я такая: «Мама дорогая, дзе мои дети, якіх я толькі што ў школу адвяла?» Такая з гэтым хвастом сяжу, такая ўся не нафарбаваная, такая: «Окей». І ён, ну, конечно, я такая ўжо нічога сабе, ну, такой упэўненасці ў сябе ён мне дадаў, конечно. Гэта такая гісторыя, просто класічная, ўсім расказваю. Дзяўчаты, мы заўсёды прыгожыя. Так, а ты помацалась? так. Нет. Ну, не, конечно, я просто фриз. Такая, что адбываецца? Я такі, ну, ведаеце, калі ты там, напрыклад, там, пры парадзе, там, ну, такая, ну, вось, гатова размаўляць з мужчынай, то, можа, ты такое і можаш неяк, а тут то я сама ў сабе, там, 8 гадзін раніцы звожу гэтыя ногі. Ён да мяне падыходзіць. І гэта ж не проста ён задаў, ён яшчэ так медленно так яе падняў. Не, ну прэс быў класны. Гэта, конечно. Вот цікаво, якое было б развіццё, если б ты не стушавалася? Такая: «Давай». Такая: «Что мне Даня сказал?» Ну, Такой: «Что, или у меня еще что-то есть такое, что...» я думаю, так. Ён там История увогуле. развиваете. Ой, ну мне не да яго тады было. Можа, зараз бы я і памацала, але ж, ну, тады не да яго было. Карацей, усяму свой час, да? Да. Ой, бачыце, дзяўчыны, трэба нам запрашаць не нас вось замужніх з тухлымі гісторыямі, а не замужных дзяўчын, якія нам наскочаць гісторый. Да. Ой, Так, я спадзяюся, Маша, ты там яшчэ прыхавала пару гісторый такіх гараченькіх. ну, Люда калі сказала. вспомню, я ўжо і забыла пра гэтую, вось вы мне нагадалі. Я Гэтым памятаю, пытаннем. як нават яшчэ ў Беларусі, вот в той же самай мацоўні на працы, дзе адзін аднога ўжо ведаюць, усё роўна вот это: «Ой, ты неправильно рубишь станово, давай я тебе покажу». И вот это вот бери, значит, гэты гриф, сзади тебе становятся, таким, вот нахиляйся, но вот ніжэй уже не трэба, дастатковый. Ты такой... Дарэчы, вот у меня пытанне тады ўзнікае. Глядзі, Маша, ну, у Беларусі, зразумела, там, скажем, у нас у культуры вельмі мы прызвычаіліся да дотыкаў, да, і я ведаю, што, ну, там, падстрахаваць у мацоўні гэта там адно, гэта як бы святое ва ўсіх мацоўнях свету, як бы. А вось, калі трэнер у ЗША без дазволу кліенткі дакранаецца, напрыклад, да нейкіх, скажем, ну, інтымных частак, будь тое нешта выпіраючыя цагліцы на попе, або там падымі, калі ласка, грудь, не сутулься. Я дакладна ведаю гісторыі дзяўчат, которые кажуць, харазілі так у Беларусі, і некаторыя дагэтуль да гэтых момантаў ставілі, ну нічога, гэта ж трэнер, ты павінна яму давяраць, ну калі гэта адносіны між мужчынай і жанчынай. А у Амерыцы, калі я пайшла таксама вот у мацоўню, і мяне кожны раз запытваўся, ён казаў, што
я тебе хочу просто нешта паказаць, магу датыкнуцца да тваёй спіны, і ці ёсць у вас нейкі падобны трэнінг, і ці бачыла ты, вот адчула разніцу паміж Беларусю і ЗША, мне вось цікава. Так, розніца ёсць і велічэзная. То бок я ўвогуле не дакранаюся да кліента, у мяне ёсць аловачак. То бок, так, калі трэба вось сфокусавацца вось на гэтай цягліцы ці на гэтай цягліцы, я раблю гэта алоўкам, і то гэта вельмі рэдка. Абсалютна недапушчальна дакранацца, прынамсі пры персанальным фітнес-трэнінгу. Я калісьці вела йогу, то ў йоге вось ты пытаеш, можна ці не. Таму што там ёсць такія позы, што, там, з энергетыкай і гэтак далей там звязана. У персанальным трэнінгу я ўвогуле не дакранаюся да кліентаў. Магчыма, час там да рук, калі вось я падстрахоўваю, там яны робяць жым ці яшчэ нешта. І ведаю такія выпадкі, калі проста звальнялі людзей за тое, што яны дакраналіся да сваіх кліентаў, і кліентам гэта не падабалася. Ці таксама лексіка можа быць не тая. Ты там кажаш, нельга казаць дубка, там squeeze you, там, ведаеце, там, то бок трэба вельмі асцярожна да гэтага падыходзіць. То бок калі... Окей, як ты скажаш squeeze your ass па-ангельску? Gluteus maximus. Ось, то бок вельмі... В маім выпадку ты было такое gluteus... What? Я показываю, напрыклад, могу показать на себе. То бок, што сквіз, калі я там забыла, ці бачу, што кліент не разумее, я показываю тым жа алоўкам. Не тое, што там, алоўкам, тым жа алоўкам, вось гэтае месца, ад гэтага месца пачынаецца рух. То бок, ты робіш вось гэту цягліцу, а трэба рабіць гэту цягліцу. Кажу гэта. Зразумела, калі ты там ляпнеш нешта, то ён можа там і цябе там выбачыць. То бок, окей. Лишь я ведаю, што людзей звальнялі за гэта. Нехта можа, і я не магу адказваць за ўсіх трэнераў. То бок, гэта ўжо як этыка, ведаеце. То бок, трэнінг ёсць, калі ты навучаешся вось на гэты сертыфікат. То бок, адное, калі тебе вучаць там год, і у тебе ёсць цэлая дысцыпліна, этыка. То бок, ты вучышся размаўляць, як там тое-сёе, і у тебе там, напрыклад, там 10 гадзін на гэта даецца. А другое, калі тебе там сказалі 5 хвілінаў, ты атрымаў сертыфікат там за гэты месяц, вось што я сказала. То бок, вось гэтая якасць тут адчуваецца. Асабліва, калі у тебе адное, калі прыйшла там для цябе 15-гадовая дзяўчынка, яна зразумела там выбачыць цябе за твою лексіку ці сленг нейкі. А другое, калі ў цябе там інтэлігентныя бабулі па 70 год, якіх у школе там навучалі сядзець проста на стуле, і ў якіх гэта ў галаве там закладзена, і вось гэтыя словы і гэтак далей, то бок розныя кліенты, гэта недапушчальна, канешне, там мацаць і без запыту, то дакладна. А вось ты, Маша, рассказала пра кліентаў. А скажы, хто твои тыповыя кліенты, з кім ты працуеш у Амерыцы? Я працую ўвогуле з усімі, то бок са ўсімі, то бок у Мацоўні, каго мне даюць, з тым я і працую. То бок гэта залежнасці ад мэты, што яны хочуць. То бок я магу працаваць з усімі мэтамі і ведаю, як прыйсці да нейкага выніку, які яны хочуць. Але ж, калі я працую сама па сябе, вось са сваімі кліентамі, большасць з іх у мяне seniors, то бок уже пенсіянеры. Я вельмі люблю гэтую катэгорыю людзей, таму што яны больш працуюць на здароўе. Я люблю, калі чалавек фокусуецца не на пахудзець, патаўсцець, ці проста я хачу там круглую дубку, там, такое нешта вось вельмі спецыфічнае, і такое я люблю, калі чалавек першапачаткова ставіць мэту здароўя, вось, і я фокусуюся на іх. Але ж так, у мяне, напрыклад, у Мацоўні ёсць некалькі чалавек такія
здаравенныя мужчыны, якім я паказваю, што рабіць вось з блінамі, з жымамі. Я паказваю са сваёй вагою, то бок у мяне такая вось палачка, а яны робяць там у 10 разоў гэта ўсё, ну, цяжэй. То бок гэта яшчэ одно адрозненне ад Беларусі. То бок у Беларусі у меня ніколі не было кліента, які б быў вось мужчына і працаваў бы менавіта на вагу, то бок які хацеў бы быць На рост большым. цягліць, Так, да? на рост цягліць. А вось тут яны не глядзяць, вось, ну, у маёй мацоўні, не магу казаць там за ўсё США і за ўсе Штаты, яны глядзяць перш за ўсё на кваліфікацыю, тыя, што са мной працуюць. Яны паглядзелі, ну, мне кваліфікацыя, я бачу, што і гэта разумееш, і ўсё, і прыходзіць, я там яго ў 2 разы ніжэйшая, ў 2 разы худзейшая, паказваю на гэтай палачцы, яны становяцца і робяць 10 гэтых, і я кажу, што ён робіць па тэхніцы не так, спраўляю, з цэлым аловачкам націскаю, дзе ён павінен сфокусавацца, на якім месцы, і ўсё, ну, то бок зусім розныя ёсць. Не оловочка. Плётачка. Ну, Это у думках што заўгодна. не, ну, ведаеце, гэта не ўсе могуць, таму што гэта ж ўсё роўна ты камандуеш, што рабіць. І не кожны мужчына пойдзе на тое, каб там нейкая там левая жанчына там, не ты тое роб, я толькі што гэта зрабіў. Я кажу, ну, ты зрабіў не тое. Я ж кажу, можа, ты забыўся, ты ж не зрабіў гэта не той бок, не правы, а левы. Не, добра. Ну, карацей, слухаемся, але ж такие, что бывае, что ли. Слухай, а былі у цябе ў Беларусі выпадкі, калі ты там, ось, прыходзіць нейкі хлопец, і ты ему щось кажаш, ён кажа, ой, типу, ну, ты жанчына, там не кажы мне, што рабіць. Ці ўвогуле былі у Беларусі выпадкі, што цябе адмаўляліся ад тваіх там паслуг менавіта хлопцы? Не было такога. Я просто скажу, што хлопцы просто першапачаткова не шлі у Беларусі да жанчыны вось менавіта працаваць у мацоўні. То бок схудзець, вось тыя, што хацелі пахудзець, там скінуць вагу, бывала, што прыходзяць на групавыя класы, бо ведаюць, што аэробная нагрузка, гэта яна дапамагае. То бок яны прыходзілі да мяне ў групу. А так, каб прыйшлі, вось я хачу там байцэпс у 2 разы там мацнейшы, больш такія большы, то такога проста не было. Я думаю, што першапачаткова гэта таксама закладзена. Чаму яна мяне навучыць, калі яна жанчына? Ну, то бок гэта, я не думаю, што, можа, ён гэта прадумаў, але ж на падсвядомым узроўні. Ну, але ж гарантаваць не магу. Можа, проста... Ну, ёсць дзеляцца, кажуць, мне трэба тренер такі, чтоб вот прям строгі стаяў за мною з той самай плёткай, как бы, і мяне прям давай яшчэ, ты зможаш, а не какой-то там тюфяк или нейкая мягкая, мабыць, жанчына, которая, ну не можаш, не рабі. Ну, і мне падаецца, што гэта таксама нейкі стэрэатып, што па-першае, ментальна, да. Вересь, тряпка, ты сможешь. Ну, такое в Беларусі ёсць, мне падаецца, дзе тренеры такія, типа, а-ля брутальныя, і жанчыны ёсць, і мужчыны, і да іх таксама стаяць чэргі, таму што ёсць нейкі, я не знаю, там, синдром вось гэтай ахвяры, і што мне надо, вот, чтобы накачаться і стаць нейкім прыгожым, мне патрэбна дысцыпліна, і прычым у такім жорсткім варыянце, аўтарытарным. А вось калі чамусьці калі па-чалавечы, людзі неяк так расслабляюцца і потом увогуле могуць перастаць хадзіць у залю. Ці назірала ты такое? Я назіраю гэта паўсюль, таму што перш за ўсё поспех трэнера, трэнеркі залежыць ад таго, які ты псіхолог. Калі для цябе прыходзіць кліент, ты адразу чытаеш яго псіхатып, то бок што яму патрэбна, каб стаяць з гэтай плёткай і казаць, упаў, адціснуўся, ведаеце? Ці больш мяккі падыход, калі чалавек не любіць гэтага знешняга кантролю. Напрыклад, я сама першапачаткова чаму пачала займацца з гэтым, таму што я гэтага контроля не люблю. Я брала трэнера, і я не люблю, калі надо мной стаяць, яшчэ, ты зможаш. Сур'ёзна, я ведаю, што я змагу. Просто глядзі на тэхніку і маўчы. Вось гэта я хачу, каб за мной так займаліся. Я такога трэнера не знайшла.
І я ведаю, што многія гэтага кантроля не любяць. Напрыклад, старэйшае пакаленне, яны не любяць вось гэтага кантролю. То бок я не буду стаяць, ну давай, там 80-гадоваму дзядулі, які там працаваў там доктарам, у яго ведаў гэту Джаклін Кеннеді, у меня ёсць такі кліент, яго там ён з ёй сябраваў, і я не магу над ім сказаць, давай, там цісні, ты зможаш, там то есть, ну зразумела, і зусім іншы падыход павінен быць. Так, ну гэта все залежыць ад чалавека, але ж поспех трэнера залежыць ад таго, які ты падыход знойдзеш да кліента не проста як да аб'екту, як да цела, якое трэба зліпіць, а як менавіта да чалавека. І прачытаеш, што яму патрэбна. Маша, а у тебя была некая такая камерцыйная думка, калі ты вось распачынала, мабыць, брала першых кліентаў, скажем, там 50-60+, аб тым, што вось зараз твае кліенты гэта бумеры, а ў іх жа з іх там нейкія, там не памятаю якія гады, 80-е пачалося вот это вот здаровы лад жыцця, вот это вот з Джоном Траволта гэтыя фільмы, дзе яны аэробікай всі займаюцца, вот эти вот дыскі, гэтыя відэакасеты з аэробікай, йогай, усім на свеце все пачалі бегаць, і вось кажуць, што бумеры как раз в свой час был у іх такі вялікі тренд на вот этот вот спартовы лад жыцця, какой-то здоровы лад жыцця. Ён потом, конечно, чимсьці іншым змяніўся, но они зараз, это яны, тыя люди, которые тогда в свои 20-30 по вот этим видео займаліся дома аэробікай, і вось зараз яны у цябе. І яны як бы хочуць прадліць сваё жыццё, як кажуць, бумеры хорошо жылі, ўсё жыццё яны хочуць жыць яшчэ далей. І зараз я ведаю шмат бізнесаў даглядальнага характара, то бок вот эти вот дамы, куда з'язджаюцца яны, і за імі там даглядаюць як з медыцынскага пункту гледжання, так і какой-то энтэртэйнмент ім робяць. І тое самае, як бы вот ты гэта рабіла як бы просто потому, что тебе падабаюцца, ну, скажем, старички, яны такія мэтанакіраваныя пра здароўе, і табе прыемна па-чалавечы з імі, или таму, што ты такая, ага, я зараз выйду на рынок бумеров, они будут бачить, что у меня один одному будут рассказывать, что я хорошо там типа роблю свою працу, и есть результат, и у меня будет большой поток, будет больше грошей, и гэтак далей. Вось як у тебя гэта было? Натуральна ці вось разлікова? Ну, слухай, дзякуй, што ты задала гэтае пытанне, таму што гэта было, адразу адкажу, гэта было натуральна, але ж я потым пачала аналізаваць, чаму ж вось у Амерыцы такая сітуацыя і адрозніваецца ад Беларусі, таму што людзі гэтага ўзросту настолькі розныя ў Амерыцы і ў Беларусі, што гэта, ну, проста прорва паміж імі. І я забыла сказаць, што ў мяне ёсць яшчэ спецыяльнасць gerontology. Гэта навука аб старэнні, то бок я старэнне, як старэе чалавечы арганізм, то бок я на гэта вучылася. Перш за ўсё, канешне, я вучылася для сябе, каб ведаць, што будзе са мной адбывацца, што яно адбываецца зараз, таму што мы зразумела, што мы старэем заўсёды, пачынаючы з дзяцінства. Вось, і гэта дапамагае мне ў камунікацыях з бацькамі і гэтак далей. І проста я зразумела, што мне цікава, я разумею гэтых людзей больш, чым хто нехта іншы. Вось гэта першае, з чаго я пачала. Потым я гляджу, што гэтыя людзі зусім іншыя, чым у Беларусі, у іх іншы вайб, яны энергічныя. Те, хто да мяне прыходзіць, ёсць розныя, але вось просто такого в Беларусі такого не было. І я ось зрабіла паралель якраз з гэтымі бумерамі. Іх, вось як ты зараз скажаш, што бумеры, таму што быў бум нараджальнасці пасля гэтага фестывалю. Як жа ён называўся? Памятаеце, гэты хіпстарскі фестываль адзін дзень ён быў. Вудсток. Вось, пасля Вудстока. Вось гэтыя яны там все, вось гэтыя там бумеры, яны было вельмі шмат гэтых немаўлят пасля вось такая, это вось яны зараз мои кліенты, іх просто вельмі шмат, і такі вось вайб, і адзін за адным,
То бок ты ўсё зразумела правільна. Але ж першапачаткова я пачынала не з разлікам, вось як вось яны, вось мои кліенты, давайце там, то бок я не пралічвала, але ж, ну, проста натуральна да гэтага прыйшла. У мяне тады ёсць два важныя такія пытанні. Пачнём з першага. Калі мы сказалі пра ўзрост, і зразумела, мне цікава цяпер падыходы працы з мужчынай і жанчынай, да? Ну, вось у мужчыны ёсць тэстастэрон. Ім, як кажуць, раскачацца, да, нарасціць цягліцы прасцей. Ёсць такая, скажем, спекулятыўная тэорыя на тое, што ў Амерыцы вот этот кроссфіт, который даюць і жанчынам, і хлопцам, ён як бы ў плане пабудовы ён аднолькавы, што і дзяўчыны качаюцца, і хлопцы. І вельмі заўважна па амерыканкам, яны такія здаровыя дзяўчаты, ну, я маю на ўвазе здаровыя, не выглядаюць раскачанымі, так? У нас, у нашай славянскай культуры часцей за ўсё кажуць, калі дзяўчаты раскачаныя, гэта не вельмі сексі, да? Это не прыгожа, не здарова. І ў нашай культуры больш дзяўчаты ідуць сушыцца, то бок яны цягліцы свае сушаць, а хлопцы павінны іх раскачваць. Як у Амерыкі з гэтым падыходам? Ці ты заўважыла? І вот, напрыклад, сярод тваіх кліентаў сапраўды дзяўчаты больш прыходзяць качацца ці сушыцца, і як это ў хлопцаў? Якая вот прыкладна статыстыка, што ты заўважыла, распавядзі? Слухай, класнае пытанне. І вось калі мяне запрасілі сюды, я думаю, і вось і сказаць пра галоўнае адрозненне беларускай культуры ў мацоўні, для чаго прыходзяць туды людзі, і амерыканскай, я выдзеліла гэта на першым плане. Я вам раскажу такую гісторыю, спадзяюся, моя дачка не будзе мяне глядзець. Карацей, ёй 15 год, і мне вельмі цікава назіраць увогуле, што адбываецца, вось як дзяўчаты, і вось у гэтым узросце яны адносяцца да свайго цела, што там для іх першасна, што другасна. Ну і карацей, іду і думаю, вось ідзе перада мной моя дачка, я такая, ні з таго, ні з сяго, думаю, трэба нейкі комплімент зрабіць. І нешта мне вырвалася такое, ой, Мірусенька, якая ж ты худенькая. Ну, карацей, ну, вырвалася. Потым, ну, прайшоў нейкі час. Я сказала гэта не тое, што вось так, проста вось так сказала, і праз нейкі час заходжу ў пакой да майго дзяўчу, а яна рыдае. Яна рыдае, слязьмі заліваецца. Я кажу, Міруся, што здарылася? Што здарылася? Яна маўчыць. Она такая вельмі мне культурная. І што зараз? Ты мяне назвала непрыгожай. Я такая, калі, ёпарасоты, я тебе назвала непрыгожай? Я говорю, Мирусь, ну я такого не было, что ты выдумаешь? Ты сказала, что я худая. Я такая, вау. Я такая, па-першае, я заўсёды пытаюся сябе кантраляваць, асабліва тут, бороться з гэтымі стэрэатыпамі, што былі закладзены у нас у дзяцінстве. То бок я ўвогуле не лічу, што худы гэта прыгожы, але ж гэта неяк вырвалася. І я ведаю, што чалавек, хутчэй за ўсё жанчына, калі я называеш яе худой, яна ўспрымае гэта як камплімент. А тут маё дзяўчу ляжыць і рыдае, таму што я назвала яе худой. Яна, мама, які нармальны чалавек хоча быць худым. Я такая, вау, я села. Жанчыны, я говорю, а якімі, я такая, ну, мне ўжо цікава, а якімі ж яны ходзяць? Ну, каб дупка была, каб грудзі былі. Я такая, а живот? Ну, і трошечки каб тырчаў. Я не кажу гэта за ўсіх, я зразумею, што, ну, што ўсё роўна, калі ты там худы, ці там, ну, гэта ўсё роўна, перш за ўсё, ідзе, ну, калі гэта нармальная худоба, яна са здароўем, як я веду паралель, яна ў мяне перасекаецца, што гэта здаровы чалавек, у яго няма атлусцення, і гэтак далей. А вось тут я сутыкнулася гэта са сваёй дачкой, не то бок там кагосьці. І, ну, добра, што яна мяне навучыла, тому што я магла пакрыўдзіць так, і, ну, я ёй растлумачыла, зразумела, ўсё, спадзяюся, я там не моцна траўмавала, але ж так, вось такая гісторыя, ведаеце. Ну і калі пераходзіць ўжо да адказу на пытанне, мужчыны, так, хутчэй за ўсё прыйдуць зрабіцца большымі і таксама схуднець, і жанчыны прыйдуць, вось гэта пахудзенне ўсё роўна ёсць такой перманент, але ж ўсё роўна
што я заўважыла, у амерыканскай мацоўні жанчыны прыходзяць за круглай дубкай. Адно з першых. Ну, просто я нават глядзела, ведаеш, што зараз лакрос у Амерыцы сярод дзяўчат, это вельмі папулярны від спорта, футбол, менавіта, ну, я маю на увазе сокер, да, як называецца наш еўрапейскі футбол. І черлідеры, паглядзіце на черлідерш, дзяўчат. Ні адна з іх не будзе худенькай, і як бы у нас там кажуць, о, вот 90-60-90, каб лічы, што прасвечвалася, а ў іх наадварот так павінны быць цягліцы, павінна быць моцная дзяўчына, то бок калі яна ўжо трэснула камусьці ў лоб, дык трэснула. Ну, то бок, як кажуць, у нас у Беларусі кроў з малаком, да? І менавіта я заўважыла, што сярод дзяўчат, которых я вучылася разам, і таксама было заўважна, што ну, тое, што я там худенькая, гэта не было б маім плюсам. Мне кажуць, ты ўвогуле можаш мяч ударыць нам на валейболе, што ты такая худая? Так, гэта адрозненне ёсць такое. Цягліцы – гэта здароўе. Цягліцы – гэта здароўе. Круглая дубка – гэта тыя ж цягліцы. Глютэус максімус – гэта таксама здароўе. То бок, калі ты худы, мажліва, гэта лепш, чым ты тлусты, калі ўжо так ужо крытычна падыходзіць, але ж хутчэй за ўсё амерыканец захоча цябе пакарміць, ну, то бок, ці амерыканка, і будзе думаць, што ты сядзіш на там ці на нейкіх там дыетах жорсткіх, ці проста мала ясі, каб быць такой худой, і гэта лічыцца нездаровым. І я больш чаго скажу, у мяне таксама вось моя дачка, яна займаецца гімнастыкай. Мы бачым па Сімон Байлз, ці вось гэтых, што яны такі моцныя. Гляньце яшчэ у савецкія часы вось гэтыя ўсе знакамітыя гімнасткі, яны ж, ну, то бок, зусім худыя, лёгкасць там нейкая, гэта зараз у іх больш, нават спорт змяніўся, ён больш такі накіраваны на моц, то бок это моцныя жанчыны. І вось, калі мы прыходзім вось на гэтую гімнастыку, яна мне кажа, мама у маёй сяброўкі выклікалі бацькоў, вось трэнеры, да трэнераў, я кажу, чаму? Яна вельмі худая, і яны хочуць паразмаўляць з бацькамі, колькі яна есць, то бок вельмі глядзяць, вось нават на гэтым узроўню, на спартоўным, на прафесійным, што ядзяць гэтыя падлеткі, таму што ведаюць, што ў іх можа быць скажэнне па іх body-image, што дзяўчаты хочуць быць худзейшымі, што ёсць гэтыя, калі яны там буліміі і гэтак далей, гэтыя ўсе, то бок гэта вельмі ўсё сур'ёзна. І вось у Амерыцы мне гэта вельмі падабаецца, то бок ёсць бацькоўскія сходы, колькі ў мяне і чым бы не займалася дачка, ёсць бацькоўскія сходы, раз на паўгады мы гадзіну глядзім, колькі ежы, якой, трэба, каб дзеці елі, якія займаюцца спортам, глядзець, каб і сачыць, каб дзеці елі. То бок, ну, вось гэты падыход мне вельмі імпануе. Не тое, як у гімнастак морыць голадам у постсавецкай прасторы, каб яны там, ні месячных няма у іх потым, то бок, ўсё здароўе, ну, карыцей, здароўя няма потым. Я хотела сказать об том, что вот нас поглядят в Беларуси и скажут, а затое, вон, американцы все, вы некие толстые, ходят тлушчые, бургеры свои ядут, и вообще ожирение у их и диабеты во всей нации. А мы затое, вон, глядите, у нас там свои стандарты прыгажосці, не такие, как у США, там, может, где-то гендерно неравные, и это галеи сексистские, але затое, вон, какие мы худые. Ну, гэта і праўда, гэта і ёсць. Так, гэта праўда, гэта і ёсць, но гэта проста, пра што я кажу, гэта не параўнальна з агульнымі лічбамі. То бок я кажу пра спартоўцаў, калі мы параўноўваем спорт, вось спартыўная гімнастыка, амерыканцы першыя, дзе беларусы незразумела, і худыя беларускія ў гэтым спорце. То бок гэта адно параўнанне. Калі браць нацыю ўвогуле, то беларусы будуць мець рацыю. І перш за ўсё атлусценне ў амерыканцаў гэта з-за харчавання, таму што вельмі шмат таннага харчавання,
і хуткага харчавання і так далей. Неякасна, неякасна. Неякасна, не глядзяць, неякасна і так далей. Проста у беларусаў, я вам скажу, няма доступу да гэтага харчавання зараз. У іх проста няма. Калі б ён быў у такой колькасці на Беларусі, мы б мелі б тое ж самае. То бок проста зараз у Беларусі вельмі якаснае харчаванне у крамах прадаецца, тыя ж там кашы і гэтак далей. То бок там арганік амаль паўсюль. Мы ведаем, што тут і ўсё роўна мы памятаем па нашых маці, што яны ўсё роўна эканомілі, дзе набыць тое патанней, дзе набыць тое патанней. І ўсё роўна, калі яны эканомяць, ўсё роўна іх ёсць якасны прадукт нават з эканоміяй. Калі б яны, у іх быў такі ж выбар прадуктаў, як у Амерыцы, і яны хацелі сэканоміць, яны набывалі б неякасны прадукт, таму што яны тут яны ёсць выбар, якасны, неякасны, танны, не танны і гэтак далей. Так, доступ да гэтага. Хацела вось дадаць каментар пра худую і здаровую. Я, дарэчы, чула ад вельмі шмат дзяўчын, якія там ось у іх там славянскіх дзяўчын, там неважна, з Украіны, Расіі, Беларусі, калі глядзіш іх там нейкія рылзы, блогі, што тыя, якія лічаць сябе там поўнымі і вось яны ўсё жыццё змагаюцца за той лішняй вагой, яны казалі, што калі яны былі худымі, іх здароўе было горшае за ўсё жыццё. І я, напрыклад, таксама магу пра сябе сказаць. Я памятаю сітуацыю, калі я радзіла трэцюю, мне была трэцяя кесарева, мне была вельмі цяжкая трэцяя цяжарнасць, і я рэальна падчас цяжарнасці вельмі шмат вагі скінула. Я прыйшла ражаць, толькі набрала 3 кілаграма, а ў мне дачка 5 пачці. Радзілася, то бок я там цяжарнасці кілаграм 15 скінула, потом пасля аперацыі, там, дзе нельзя было есці, было мне цяжка. Карацей, я была, напэўна, самая худая, колькі я сябе памятаю. І я памятаю, прыйшла да доктара, яна такая: якая вы прыгожая, а мне так херова пасля ўсіх гэтых аперацый усяго. І карацей, з таго, што гэта была худоба ненатуральная, потым, зразумела, я вярнулася ў сваю вагу, і я проста не магла выйсці на вуліцу, таму што мне ж вось недавно суседка сказала: ты такая худая, ты такая класна выглядзіш, а мне ўжо плюс 4 кілаграма шчокі, як я выйду, на мяне пабачаць тоўстай, што я ізноў стала непрыгожай. І вось у мяне ў галаве была гэта сітуацыя, і я вось чула яе вельмі шмат ад такіх дзяўчын, што яны былі худымі, толькі калі яны сидзелі на тых дыетах, там, вельмі сваё здароўе сапсавалі, а ім потым казалі: ты такая прыгожая, ты такая худая. І мне вось баліць за гэты момант, што трэба адрозніваць здароўе, калі ты худая і здаровая, і калі ты худая і ты дрэнна. Згодна цалкам, таму я і не кажу нікому, асабліва пасля таго выпадку, што я кажу пра худобу. І калі гэта і пасуе чалавеку, я заўсёды, тебе падабаецца твая вага, як ты себе адчуваеш, таму што мы ведаем, што пры страшэнных хваробах можа быць худоба, гэта чалавек там пакутуе, а ты яму робіш камплімент, як ён добра выглядае. Камон, слухайце. І яшчэ вось адно, што мне падабаецца ў амерыканскім гэтым падыходзе, што, гэта, канешне, трэба, каб з дзяцінства шло, не слухаць нікога, слухаць толькі саму сябе. І вось падабаешся сябе ў такім стане, клас. Ёсць у тебе, як я кажу, падыходзіць тебе спорт, ці падыходзіць тебе твоя фізічная актыўнасць ці не, гэта тое, наколькі энергіі і як ты добра сябе адчуваеш пасля. То бок, калі ты пазаймаўся там месяц, і ты адчуваеш, што у тебе энергія прэс цябе, што гэта тваё, што ты можаш зрабіць больш, то бок твая якасць жыцця падымаецца. Калі падымаецца якасць жыцця з тваімі фізічнымі практыкаваннямі, ты бачыш, што ты можаш больш зрабіць, ты адчуваеш, што ты можаш горы звярнуць. Вось гэта і ёсць той момант, калі ты на сваім месцы робіш тое, што трэба, і калі ты сябе так адчуваеш, што і вага ў цябе тая, што трэба. Вот, Маша, вот мы якраз вы сказалі, дзяўчаты, пра худабу і паўнату. Ты жывеш на поўдні Каліфорніі, шмат у вашым там краі зорак, селебрыці. І вось цікава, у апошні час на з'яўленні на рынку Аземпіка. Аземпік, хто не ведае, гэта такі адзін з медыкаментаў, которые дапамагаюць схуднець.
Ёсць у яго некаторыя пабочныя эфекты, яго нават прыпісваюць людзям з дыябетам, але ён стаў зараз вельмі даступны. І зоркі сталі выкарыстоўваць яго, бо адразу табе выключаецца пачуццё голаду, ты хочаш менш есці, табе не трэба садзіцца на розныя дыеты, ты вельмі хуткі скідваеш кілаграмы. Прыклад таму Ариана Гранде, Дженнифер Лопес, которая звычайна такая якраз такі нават застрахавала сваю прыгожую попку, дубку. Яна таксама было прасочвалася, кажуць, у жоўтай прэсе про тое, што яна была на аземпіку. Ось аземпік і падобны там Монхару або Монджару, я нават не ведаю, як правільна казаць. Як вы, трэнеры, да гэтага ставіцеся? Вы лічыце, што гэта як бы чарговы такі скачок, або гэта нешта тое, што будзе паступова ўваходзіць у культуру? Таму што выглядае, што ўжо раней гэта было доступ толькі зоркам, зараз гэта больш даступна для звычайных людзей, і дактары актыўна робяць прэскрыпшн, то бок выпісваюць. І я ведаю, што на Брайтоне гэта такое дастаткова даступныя магчымасці гэта атрымаць выпіску ад доктара на аземпік. Вось мне цікава, што ты наконт гэтага думаеш. Пажартаваць, можа, калі ва ўсіх будзе аземпік, то кошт на яйкі знізіцца. Менш конкуренций. Ой, ситуация с зорками, я не лічу, что Ариана Гранде у своем самым лепшым выглядзе, то бок это густ, это, кому падабаецца, где кому не. І вельмі сумная сітуацыя з гэтымі ўсімі дадаткамі ў Амерыцы. Гэта не тое, што сумна, я б сказала, просто катастрафічна сумная, таму што яны ніяк не рэгулююцца. І гэта ніяк не рэгулюецца, гэта па-першае. То бок, і па гэтаму снята шмат фільмаў дакументальных, і мы глядзелі, калі вучылася вось я на гэтае харчаванне, што калі тебе проста падсунуць муку ў дадатак, то бок мы менавіта не пра гэты прэпарат кажам зараз, што ты упамінала, а проста, калі мука, гэта яшчэ лёгкі варыянт. Колькі быў прэпарат нейкі таксама на зніжэнне вагі, можа, гадоў 10 таму, можа, раней яшчэ, там ужо пачалі людзі паміраць, ніхто не звяртаў увагі, карпарацыя адкупалася ад дактароў, каб яны ставілі іншыя вынікі смерці і гэтак далей, то бок там просто такая гісторыя жудасная была. Я да чаго? Мы ніколі не ведаем, як дакладна на наш арганізм той ці іншы прэпарат будзе удзельнічаць, то бок як ён будзе адлюстроўвацца праз 5 год, праз 10 год, праз год нават, таму што адсачыць той ці іншы прэпарат, гэта патрабуецца, па-першае, сродкі, то бок нехта гэтым павінен займацца, паглядзець усе side effects, потым праглядзець, ёсць смяротнасць ці няма, то бок нехта можа павінен памерці, то бок, смяротнасць ёсць, трэба і то, адна смерць, вось па тому прэпараце, я забыла яго, калі, я думаю, што можна загугліць гэта. Карацей, у Амерыцы катастрафічная сітуацыя. І таму, што гэта зоркі, гэта іх праца, яны павінны выглядаць там, мы ведаем, што, напрыклад, камера, калі там цябе фоткаюць, ты заўсёды на 5 кіло выглядаеш таўсцейшым. То бок, можа, ты там і в выдатнай форме, а калі тебе здымаюць там на камеру, ці там відэо з табой, ты хочаш выглядаць худзейшым, тому што ты ведаеш, што ты будзеш выглядаць таўсцейшым. І, галоўны вынік з таго, што все павінна быць натуральна і ніякіх прэпаратаў. Калі тебе не трэба на Оскар, я не магу іх, скажам так, гэтых людзей, якія працуюць вось на гэту Галівуд, не магу іх адсуджаць, гэта выбар кожнага, але ж трэба глядзець рызыкі. Ідзеш ты на Оскар, то бок узымуцца там запрашэнне цябе там у гэты, там, я не ведаю, там Вок, часопіс там ці кудысьці там, то бок, можа, яна яго выпіла, а потым там,
кінула яго піць. Ну, то бок, гэта асабістая справа кожнага, але ж я, як трэнерка, як wellness-коуч і гэтак далей, супраць усялякіх прэпаратаў. Давайце сябе любіце, людзі. Ну, як бы... А вот і як бы, як же завяршаючы гэта, то бок ты лічыш, што гэта будзе часовая, гэта такая, кажа, часовая ліхарадка, ці ўсё ж такі будзе больш у гэтым развіццё, пошук інфармацыі і праз нейкі час? Колькі ты гэтаму аземпіку, як бы такім падобным прэпаратам даеш, кажуць, ну, прыкладна з тваёй галавы, і колькі яны яшчэ будуць на рынку і колькі яны будуць папулярны? Бо зараз яны як бы на бум, ідуць на кульмінацыю, мне так падаецца. Так, згодна з табой. Я вельмі спадзяюся, што гэта пойдзе на спад. Але ж, ведаючы сітуацыю амерыканскую з гэтымі прэпаратамі, пакуль не здарыцца нешта сверх, там, не памрэ нейкая зорка і выкруць, што гэта з-за гэтага, ці не памрэ 50 чалавек, ці там ногі, рукі не адваляцца, ці яшчэ нешта. То бок, вы разумееце, што гэта ўсё грошы. Дактары гэта могуць прапісваць. Мы ведаем все, як у Амерыцы прапісваюць і чаму прапісваюць дактары той ці іншы прэпарат. То бок, гэта, канешне, можа быць, калі у цябе баліць галава, яны тебе прапішуць прэпарат ад галавы, але ж той прэпарат, з якім у цябе кантракт, з якой карпорацыі. То ж самае і тут. Дактары прапісваюць, гэта не паказальнік якасці прэпарату. Гэта проста паказальнік таго, што ты прыйшоў з мэтай гэтаму да доктара, і доктар вырашае твою праблему пры дапамозе гэтага прэпарату, з якім у карпорацыі ёсць дамова. Вось і ўсё. Насамрэч, я думаю, што калі нічога такога супер страшэннага адразу не адбудзецца, што гэта будзе працягвацца, на жаль. Але як гэта ўсё на здароўе будзе адлюстроўвацца, я думаю... Пытанне. Я просто хочу яшчэ дадаць, што да, тое, што ты казала, у Еўропе, у Беларусі, каб просто, думаю, шмат хто ведае, хто не ведае, ты спачатку, перш чым прэпарат выйдзе на рынок, яго павінны, прасцей кажуць, ГОСТ. У ЗША прэпарат выходзіць на рынок, і калі нешта так адбываецца, ён потым можа быць FDA approved, то бок это там, это такое, как ГОСТ наш, ну, у наших пространстве, кажу, просторы, а можа быць не approved. І праблема ў тым, што спачатку ён выходзіць на рынок, і потым людзі, якім карыстацца, і ёсць гэтыя гініпік, падопытныя гэтыя зайцы, трусікі, на которых это ўсё... Так і ёсць, все ты правильно кажаш. У нас, до речі, вийшло, сябри, добре відео, де Яна розповідала, як шукати одобрані препарати і процедури у FDA сайту. Поглядите, я скину посилочку. До речі, я такого навіть не ведала. Вона казала, що ось там некі процедури, які вельми модні серед блогерів, там зорок, але коли хто розбирається, їх можна було ще про їх довідатися там 2-3 роки до того, як вони стали популярними, просто гортаючи, глядячи некі новинки FDA, читаючи. Ну, то бок FDA, то по ГОСТу, це значить, вже провели шмат досліджень, і гэта будзе на вельмі вялікі адсотак, што гэта працэдура працуе для вашай скуры, там, ці для пахудання, ці для нейкай хваробы, там, ці яшчэ штосьці. Так, спасылачку скіну, а яшчэ вось хацела ў каментар да зорак. Я літаральна недавно паглядзела відэо Кейт Уінслет, якая ўжо зараз у сваім узросце, яны ўспаміналі Оскар пасля «Титаніку». Ну, і яна, я нават не скажу, што яна была толстая ў «Титаніку», яна была просто такой трошечки не худой, трошечки з формамі. І яе проста ўсе гэтыя шакалы, журналісты накінуліся і абмяркоўвалі, якая она тлустая, як она расплылася ў гэтай сукенцы. І яна вось уже там ёй зараз 50, да, гадоў пад 50. Яна сидела, і яе теклі слёзы, і разам з мяне, тому што мне так было шкада, она кажа, я ўспамінаю, наколькі гэта была я маладая акторка, я была прыгожай тады, а мяне просто выставілі нейкай жирнай тлустай свінёй, і на весь сусвет все гэтыя акторы. І я думаю, што гэтыя зоркі вельмі траўмаваныя гэтым фактам. Недавно быў выпадак з Мілі Бобі Браун, якая там, ну, трошки нейкі неўдалы макіяж, прыйшла на так самы Оскар, і ёй сказалі, фу, якая она старая, як яна, усе памятаюць, яе там дзяўчынка 30-гадовай у Stranger Things, і тут яна пасмела пасталець там. Хаця, ну, і вось просто гэта індустрыя, она такая жорсткая, што людзі гатовыя, неважна, якія там будуць паследстві ад гэтага аземпіка, яны гатовыя яго піць, каб вось просто не чуць вось гэта, ну, накідкі гэтых журналістаў і грамадства.
Ну, на жаль, гэта Тут так і ёсць. Так, это стэрэатыпы, і таму трэба вось сваіх дзяцей заўсёды казаць, што все людзі розныя. І, дарэчы, у мяне ёсць гісторыя, нешта мы так это пра сумнае, такая гісторыя. Я калісьці працавала, у мяне быў мужчынскі калектыў, і то бок я з імі быў такі свой чалавек. Яны асабліва, калі там у такім настроі там пачынаюць мне расказваць. І быў у мяне такі начальнік, ну такі, ну то бок ён начальнік. Яго такая прыгажуня, такая худая, высокая жонка. І аднойчы я яго сустракаю у нейкай там краме, ну просто, ну, карацей, куды ніхто ніколі не ходзіць, там у вёсцы, там у мяне хата, у яго там нейкая дача аказалася. Ён з такой жанчынай, вот такія сцёгны, такія грудзі, тут гуля нейкая, і такой, і там нешта яе я такая хоп, ну окей, думаю, ну зрабіла выгляд, што яго не бачу, а я бачыла, што ён мяне заўважыў. Но потым мы сустракаемся на працы, ён что-то там сядзіць, такой, Маша, ну ты уже не кажы нікому. Я кажу, ну добра. І ён такой кажа, карацей, гэта была яго каханка. І так, і ён мне кажа, мне такія жанчыны падабаюцца. То бок чалавеку падабаюцца вось такія жанчыны, вось такія, а свая жонка вось такая. Я кажу, ну взяў бы і жаніўся на той, што ты на гэтай жаніўся тады. А як вось у мяне ў свеце будуць успрымаць? То бок чалавек разумее, што стэрэатыпна Вау. мысліць, у яго вось жонка такая прыгожая стэрэатыпна. Разумееце? А яму падабаецца вось з гэтымі грудзямі таксама прыгожая жанчына. І вось тут у нас уже ідзе такія стэрэатыпны, што ж ёсць насамрэч прыгажосць, і чаму мы вось гэты стэрэатып, вось гэтай рамкі гэта. То бок ён робіць сябе нешчаслівай, гэтую жанчыну робіць нешчаслівай, гэтай жанчыны робіць нешчаслівай, робіць для чаго? Для таго, што каб нешта падумаў, нехта падумаў, нейкая Маша, напрыклад, я, што якая яго прыгожая жонка, у яго там нейкае там эга там сваё вось па гэтым. Ну, то бок, насамрэч, гэта вельмі сумна, але ж гэта паказвае на тое, што гэта не ёсць стандарт прыгажосці. Стандарт прыгажосці, ён значна шырэйшы. Гэта і такія грудзі, і усялякія грудзі, і круглая дубка, і квадратная, і гэтак далей. Тое ж самае з мужчынамі. Напрыклад, все думаюць, што там у мяне ўсе мужчыны там вось такімі біцэпсамі. Я вам скажу, дзяўчаты, не вельмі-то яны мне і падабаюцца. Вось. Ну, то бок, я гляджу на іх проста, як яны ў мяне сотнямі ходзяць перад маімі вачыма у гэтых мацоўнях, сваімі цягліцамі там гуляюць, а насамрэч мне асабіста зусім іншыя мужчыны падабаюцца іншага складу. Таму, калі такі, ось, там, фітнес-трэнерка, там, все твои мужчыны, ну, конечно, і такія былі таксама, ну, то бок, я эстэтычна разумею, як той мой начальнік, якого это. Вось. Але ж душа ў мяне ляжыць, ну, да іншага складу, скажем, там, ну, уже там не здаровых, скажем, ну, то бок, каб ён быў здаровы, але ж не абавязкова, каб біцэпс не абхапіць. Ну, вось так. Маша, расскажи секрет. Як зрабіць, што мне зрабіць зараз? У мае 32, как у 50, я скакала козачкой і могла бегать, ну ладно, не марафоны, но хотя бы паўмарафоны. І каб ты раніцай прачыналася, і вот у тебя вот тут кальне, там кальне, тут затиснула, в уши отдала, и вот это вот все болит, як вот без вот этого прийти к своим 50, я не веду, 60, и чтобы вот этого вот все не покутывать. Не покутывать от своего сталення, взрослення, старення. Ну, я думаю, што многія ведаюць адказ. Пачынаць трэба зараз. Вось зараз, калі яшчэ не пачалі, то вось зараз паглядзелі нас і пачалі. Пра марафоны, гэта павінны быць структураваныя трэніроўкі. То бок тут мацоўня, яна дапамагае умацоўваць твае цягліцы. І трэба разумець, што кардыё гэта іншы від трэніровак, чым ты ідзеш у мацоўню. Увогуле гэтых відаў трэніровак там шмат.
І многія думаюць, што калі яны прыйшлі ў мацоўню, нешта там, там пацягалі, пазрабілі, то яны і будуць вялікія бегуны, і будуць і нават не тое, што вялікія бегуны, а просто у добрай спартовай форме. Ну я ж хожу ў мацоўню 3 разы на тыдзень. Я ў добрай спартыўнай форме. Добрая спартыўная форма, я лічу, гэта калі ў цябе ёсць flexibility, то бок ты гнуткі больш-менш, то бок ты робіш гэта. Ты ходзіш, робіш практыкавання на сілу і моц. Сіла і моц ёсць адрозненні, але ж ну, гэта потым можна абсудзіць ці проста задаць пытанне, загугліць. То бок сіла і моц, хуткасць і кардыё. То бок і вось калі ёсць гэтыя крытэрыі, можа нешта забылася, але калі ёсць гэтыя крытэрыі, то чалавек лічыцца, што у яго добра структураваныя трэніроўкі. Калі чалавек рыхтуецца проста да марафона, ён павінен сфокусавацца менавіта на кардыё, то бок трэніраваць сваю сардэчную цягліцу. Ну і нават ёсць эп спецыяльны там для першапачаткоўцаў і гэтак далей, як пачынаць бегаць. Зразумела, адразу марафон ніхто не прыбяжыць. Спачатку можна зрабіць інтэрвальна, проста прайсціся, потым прабяжацца і гэтак далей. Калі ты ўжо там бегаеш нейкі такі адрэзак і там хутчэй бегаць, uphill, то бок наверх бегаеш, уніз бегаеш, то бок структураваная трэніроўка у любым выпадку менавіта направленая на гэту мэту. Ну і зразумела, пра ўсё астатняе не забывай, таму што ўсё у комплексе працуе значна лепш. То бок потым гнуткасць пасля кардыо, умацоўваць свае цягліцы на нагах, каб яны неслі цябе добра, калі ты бяжыш, і была меншая траўмаванасць. І рабіць гэта ўсё. Першае степ-бай-степ, другое, заўсёды павінна быць нейкая прагрэсія, то бок калі ты заўсёды кожны дзень бегаеш адной і той ж кола вакол сваёй хаты там, ці недзе на нейкім стадыёне, гэта не лічыцца добрай трэніроўкай. Чаму? Таму што наш арганізм адаптуецца вельмі хутка, то бок праз месяц ты ніякіх вынікаў не будзеш такіх вось, не будзеш бачыць, гэта будзе стадыя плата, як проста роўненька ўсё, ты не будзеш ні хутчэй бегаць, ні мацней станавіцца, заўсёды трэба нешта мяняць, хаця б раз на месяц, а яшчэ лепш кожную трэніроўку, то бок на адзін крок хутчэй прабегчы. Ну, гэта вельмі гэта так все расплывова, але ж прагрэсія павінна быць заўсёды. Ну і без вялікіх перапынкаў. То бок, зразумела, там недзе тыдзень, можна нейкі перапынак зрабіць, калі ўжо там нейкія зусім вакацыі ў загул ушлі, але заўсёды вяртацца і не ўспамінаць праз год: а, я ж хацеў марафон прабегчы. Так, трэба заўсёды усведамляць, што калі ты зрабіў перапынак больш, чым на месяц, ты адкатваешся назад там, дзе ты быў 2 месяцы таму. То бок гэта заўсёды трэба ўсведамляць. Калі ты ў мацоўню закіну, летам не буду туды хадзіць. Трэба, ну окей, не хадзі. Ну, але ж я заўсёды кажу сваім кліентам, трэба ўсведамляць, што ты адкатваешся назад не на 3 месяцы, як ты быў, а на 4 ці 5 да таго, як ты закінуў мацоўню, як ты перастаў трэніравацца і бегаць. То бок ты заўсёды адкатваешся назад, то бок старацца рабіць так, каб нейкая фізічная актыўнасць все роўна прысутнічала. Ну, зразумела, калі ты хворы, то трэба ўжо ляжаць. Але ж, на жаль, все роўна адкатвае, нават калі ты хворы. Ну вот у меня такой прыклад, прабач, Ганна, што я размаўляла з 93-летнім дзедулей, і он такой казаў: я вось там хаджу, жыву, таму што я кожны дзень раблю аля там 7 тысяч крокаў, что-то 3 кілометры я хаджу, і там 20 раз адціскаюся ад падлогі. 93-летний дядька, дзядок. І ён кажа: вось я там трапіў на какую-то там у шпіталь на тыдзень, і потом яшчэ тыдзень у яго был адхадняк ад гэтага шпіталя. І ён кажа: вось 2 тыдні прайшло,
я іду, і мне ўжо прям цяжка мои гэтыя 7000 Мгм. крокаў зрабіць. І там адціскацца ад падлогі ўжо мне 20 разоў цяжэй. І это вот што адносна мужчыны, да? То бок, як я разумею, цішэй едзеш, далей будзеш. То бок, если ты умоўна бегаеш там кожны, ну не дзень, ну хай там бегаеш, ходзіш рэгулярна 3 разы на тыдзень, хай ты самыя 7000 крокаў, там раніцай робіш зарядку, лепш так, чым наскокамі. І другое вот пытанне сюда же я задам, і каб ты адказала, ці ёсць розніца паміж вот этим дагляданнем за здароўем сваім станам у мужчыны і у жанчыны, тому што ўсё ж таки роды і цяжарнасць сказваюцца на состоянии здароўя жанчыны. Вот усе гэтыя парады, як здаровы лад жыцця весці, ці ён аднолькавы для жанчын і для мужчын, і якія карэктыроўкі для жанчын можна зрабіць? Мгм. Першае пытанне, канешне, лепш рабіць все як бы паступова, не наскокамі, але ж лепш увогуле рабіць хаця б наскокамі, чым увогуле не рабіць. Так, то бок, зразумела, не адразу прабегчы марафон, але ж у цябе вось ты не займаўся там тыдзень, ці не займаўся месяц, і у цябе наскок. Ты проста не хапайся там адразу, там, я не ведаю, за вагу, там, які там робяць, я не ведаю, спартоўцы. Ну, проста разумееш, што ты не займаўся там 3 месяцы, што ты зараз, ну, то бок, не трэба рабіць сябе герояў, слухаць сябе заўсёды. Можна займацца наскокамі, але ж слухайце сябе, слухайце сваё сэрца, не тое, што там душу сэрца, слухайце, як яно б'ецца, то бок калі яно ўжо выпрыгвае, а ты біжыш, то трэба яго схапіць, ну і ці ісці, ці не бегчы, калі ты не можаш бегчы, ну то бок прыслухоўвацца да арганізму, а не тое, што я зараз там рубаху парву, адразу марафон пабягу, я ж мог 3 месяцы таму. Вось, гэта па-першае. Па-другое, канешне, ёсць адрозненне ад мужчын і жанчын. Дзяўчаты, роды там, месячныя кожны месяц. Я перад месячнымі за 2 дні я ўвогуле ляжу, у мяне энергіі няма. Я паўзу, каб адвесці дзяцей ў школу проста. Я прыходжу на працу вось такая. І ў мяне маі жанчыны гэтыя ведаюць, ага, такія, так, Маша, ты што-то неэнергічная сёння. То бок, і які марафон у гэты дзень, ну, можа быць. Можа, гэта можна неяк, калі б я была там прафесійнай спартоўцай, можа, там неяк можна было гарманальны гэты фон урэгуляваць і гэтак далей, но гэта мне не патрэбна. Я проста ведаю, што ў гэтыя дні я не магу бегаць, я не магу нічога рабіць, я проста гэта прымаю. І такой у мяне релаксейшн, там, гэтыя вось перадмесячнымі дні. Гэта па-першае, зразумела, што гэта самае першае адрозненне, цыкл жаночы, пад яго трэба падстройвацца. Мне, каб было знайсці, вось менавіта пра марафоны ты пытала, я таксама бегаю і збіраюся бегчы паўмарафон свой першы, ну я ўжо яго бегала, вось за медальку, за медальку для сябе-то я ўжо бегала. І я хацела, я люблю слухаць кнігі, і вырашыла знайсці кнігу, вось хто бегае, вось бегуноў. Столькі бегуноў мужчынаў, хто напісаў гэтую кнігу. А я разумею, што ён кнігі пішуць пра марафоны, пра тое, як яны бегаюць. Разумею то, што ён там кажа, яно зусім мне не падыходзіць. Таму што настолькі яно адрозніваецца. Ён там вось взяў пабег, і ён можа вось взяў пабег, гэта ўсе 30 дзён на месяц. Гэта з жанчынамі такое не працуе. Я заўсёды гляджу на сваіх кліентак, калі ў іх цыкл. Я заўсёды пытаю у іх, як яны адчуваюць. Ёсць такія, што ну, пофіг ім там завірухі гэта, і ўсё нармальна. Нехта там памірае з гэтымі спазмамі і гэтак далей. То бок, вось гэтыя 50-гадовыя і за 50 каму, дзяўчаты, менапаўза, клімакс, гэта яшчэ горш, чы там цяжарны. Я гляджу на іх бедных, а яны стаяць, проста стаяць і пацеюць.
Просто у іх гэтай прылівы, адлівы, і так далей, нічога не могуць зрабіць. І ніхто пра гэта не кажа, таму што таксама ёсць у грамадстве стэрэатып, вось яна нейкія жарцікі там заўсёды. Яны кажа, у нас такое адчуванне, вось гляньце, вось як вось ПМС, яна ўвогуле PDD, вось калі у цябе ну, з настроем нешта, яно па-іншаму называецца, але ж стэрэатыпна у нас называецца ПМС. Вось гэты ПМС у жанчын за 50, калі вось гэта перастройка, калі месячныя заканчваюцца гэты, іх кожны дзень такое. Яны у некаторых у 10 разоў горш. Ну, зразумела, трэнер павінен гэта все ведаць. І тут таксама ідзе якасць ад таго, ты атрымаў сертыфікат за месяц, ці ты там адвучыўся на джерантоложы і гэтак далей. Ну, вы разумееце, то бок ты прыйшоў 50, і я разумею, вось яна прыйшла зараз для мяне ў менапаўзе, і гэты прылівы адлівы, яна то можа гэта падняць, то не можа гэта падняць. Я гэта разумею, і зразумела, у мяне на кожнага кліента свая індывідуальная праграма. І я нават зверху пішу, ну, я люблю пісаць, можна ў тэлефоне, я зверху пішу, калі ў яе цыкл, ці калі ў яе вось вы гэтай прылівы адлівы бываюць, калі мажліва скончыцца, не скончыцца і гэтак далей. То бок, канешне, гэта проста прорва паміж мужчынай і жанчынай, менавіта вось у энергетычным плане. Само цела, калі ты можаш яго там панастроіць, то бок намацаваць і гэтак далей, ты можаш яго падстроіць пад нейкі стандарт абагульнены мужчына-жанчына. Але ж ігнараваць эмацыйны стан, ігнараваць энергетычны стан, асабліва, калі гэта не твая прафесія, ты не спартовец, а проста для сябе, ну, гэта проста гвалт над самім сабой. У мяне пытанне, раз ты казала пра вось каб падтрымліваць і бегчы да марафону ўвогуле, да, там трэніроўкі і ўсё такое, гэта важна, але, напрыклад, не але, а вось, напрыклад, чалавек, который не трэніруецца, у яго дрэннае харчаванне, мала п'е вады, ён хоча вось сёння і зараз, кажа, вот так ты сказала, пачынайце зараз, пачаць быць здаровым. З чаго яму пачаць? Што галоўнае? Пачаць правільнае харчаванне, ці можа наладзіць час правільна спаць, ці можа наладзіць пачаць піць там 2 літра вады ў дзень. Раскажы вот такія першыя 1, 2, 3 крокі. Вось я абсалютна, напрыклад, ну, скажем, да, абсалютна не раблю нічога, і я хачу вось пачаць быць здаровай, каб у свае 50, няхай там не марафоны бегаць, але выглядаць цудоўна і адчуваць спакойна прайсці хайк у 5 кіламетраў і не запыхацца. Вось раскажы. Ну, калі пачатак у нас такі, што чалавек дрэннае харчаванне, нічога ніколі не рабіў, гэтак далей, то калі пачынаць з фізічнай актыўнасці, то проста выйсці на вуліцу і пачаць проста рабіць нейкія шпацыры. То бок гэта можа быць 15 хвілінаў першыя, 20 першых хвілінаў. Проста недзе шпацыраваць, гуляць па сваім нейбархудзе. Потым, як я ўжо казала, заўсёды павінна быць прагрэсія, нават у пачаткоўцаў. То бок наступны дзень 21 хвіліна, гэтага будзе дастаткова, то бок 25, все па адчуваннях, 25, але ж не ніжэй. І ўжо калі даходзіць чалавек, напрыклад, да 40 хвілінаў, і ён адчувае, і ён 40 хвілінаў, і адчувае, што ён ужо проста можа добра хадзіць з гэтых 40 хвілінаў, ён пачынае ўжо працаваць над хуткасцю. То бок ён ужо ходзіць 2 разы хутчэй, чым хадзіў дагэтуль. Потым можа прайшоў нейкі час, напрыклад, яшчэ месяц, потым ён можа дадаць нейкі адрезак, дзе ён можа прабегчыся гэта. То бок паступова мы прыходзім да кардыё ідэальнага, не адразу, паступова, вось менавіта са шпацыра, які пачынаецца з 20 хвілінаў. Паступова, напрыклад, праз што? Груба кажучы, праз паўгады ён прыходзіць да таго, што ён можа прабегчы паўгадзіны, не задыхаючыся, скажем так. Вось гэты адрезак. І вось уже праз гэтых паўгадзіны, які ён можа прабегчы не задыхаючыся, гэта і ёсць база, як для мяне. Я яе беру для базы больш нездаровага фізічна актыўнага чалавека. І там уже можна працаваць далей, все роўна прагрэсія павінна быць,
То бок ён можа прабегчы гадзіну, ці мы проста працуем над яго там над чым, над хуткасцю, ну і гэтак далей. Там уже ідзе праца з варыяцыямі. То бок гэта першае, што, то бок выйсці на вуліцу і хадзіць. Окей. Па-другое, харчаванне зразумела, але ж з харчаваннем, як мне здаецца, заўсёды складаней. І па маім назіранням лягчэй нешта дадаваць добрую звычку, чым з самага пачатку, чым ад чагосьці адмаўляцца. То бок трэба паглядзець, што такога, чаго ў мяне там няма ў рацыёне, але ж гэта будзе карысным для майго здароўя. То бок пра воду. Не трэба адразу там 2 літры вады піць, але калі ты зусім яе не піў, ці не піла, проста выпіваць там, я не ведаю, шклянку вады там з раніцы. Ужо ты п'еш вады больш. То бок гэта добрая звычка. Потым што? Ты дадаеш якую яшчэ звычку? Добрая звычка – гэта есці гародніну спачатку, то бок ты сеў на ланч і вось набраў сабе там нечага не вельмі здаровага, але ж калі ты вводзіш звычку спачатку есці гародніну, то бок у цябе мажліва, менш застаецца месца, часу і гэтак далей з'есці нешта іншага. То бок вось такое. Я лічу, што спрацоўвае больш на плюс, калі ты дадаеш такую вось добрую звычку для свайго здароўя, ці адмаўляеш. А потым, калі ўжо ты адчуваеш у сябе моц і энергію ад чагосьці адмаўляцца, ці ты ўжо все звычкі, там, што можна, дадаў, уже можна адмаўляцца, напрыклад. Ты там шмат еш перапрацаванага чырвонага мяса, але ты яго вельмі любіш. Ну, еш яго менш, ну і гэтак далей. Спачатку дадаеш добрыя звычкі, а потым адмаўляешся ад гэтага. Ну і ментальнае здароўе. Мы тут не казалі, я лічу, што калі ты ментальна не здароў, то працаваць над усім астатнім сэнс ёсць, але ж першапачаткова ментальна. То бок сон, канешне, вот пра тое, што ты казала, калі чалавек не дасыпае, гэта дае па галаве, па асяроддзе. Так, то бок ты ўспрымаеш асяроддзе ўжо па-іншаму, і ну куды яшчэ бегаць, калі там 2 гадзіны паспаў ці 4, ну выспіся, а потом уже бяжы. Ну, вось так. Слухай, вось з таго, што я чула, гэта, напэўна, звязана з жанчынамі, з гармонамі, з усім. Вельмі шмат вось тых людзей, якія там хочуць, ну, нават не пахудзець, а проста здаровы лад жыцця пачаць, у іх няма на гэта энергіі. От тупа вось, ну, не магу, я лежу, я са сабой заўважаю, гэта, напэўна, там дзесьці не даспала, дзесьці нейкія гармоны вось такія, і мне трэба прайсці на абед, прыгатаваць там штосьці карыснае, ці проста з'есці сэндвіч. Ну, я вось фізічна не магу пайсці сабе загатаваць абед, потому што у мяне няма энергіі, я пайду і з'ем сэндвіч. Ці ёсць нейкія вось парады, з чаго пачаць дадаваць гэтую энергію? Я ўжо маўчу, калі цябе няма энергіі, ты не пойдзеш на шпацыр ці на прабежку, табе вось людзям хочацца ляжаць, там і ўсё. І ўся сілы выходзяць на базавыя, там, схадзіць на працу, штосьці там для дзяцей зрабіць, для сям'і, а на сябе ўжо вось ўсё, нуль энергіі. Ой, разумею цябе, таму што таксама бываюць такія дні. Ну, першае, гэта прыслухацца для сябе і паглядзець, з-за чаго гэта, таму што гэта можа быць проста нейкая дэпрэсія, незадаволенасць жыццём гэта можа быць. І не тое, што жыццё дрэннае, а таго, што ты, можа, у цябе нейкія expectations, як гэта... Чаканні ад свайго жыцця там былі большыя, ці нейкая там асабліва з дзецьмі. Ты хочаш зрабіць тое, а потым ты павінен падстрайвацца пад іх, і ў цябе гэта ўсё крах, і ну так сабе сітуацыя менавіта для ментальна, асабліва калі чалавек звык ужо рабіць всё 1, 2, 3, гэта павінна быць зроблена. То бок паглядзець, з-за чаго гэта ўсё. І па-другое, энергія, як не дзіўна, ўсё ж такі ідзе ад фізічных практыкаванняў. Вось я ўжо раней казала,
што гэта паказальнік, што гэта твои практыкаванні, што гэта твой від фізічнай дзейнасці, калі ты адчуваеш, што энергіі ў цябе прыбавілася. Не адышла яна, а прыбавілася. То бок калі ты зусім там вось ляжыш на той канапе, нічога цябе не трэба, не хочаш бегаць, не трэба ісці, але проста выйсці прагуляцца. Это будзе першым крокам. Проста выйсці прагуляцца, пайшоў пагуляў, ўжо адчуеш, што ты адчуваеш сябе лепш. Ну вось я гарантую. Ну і зразумела, высыпацца. Высыпацца гэта проста бейсік. Калі ты хочаш спаць, ідзі і спі. То бок не трэба нікуды ісці гуляць. Ідзі і спі. Вось. А калі ты проста вось ляжыш, пра тое, што ты кажаш, я думаю, што гэта проста трэба ўзяць і пайсці пагуляць. Гэта фізічнае практыкаванне і час для сябе. Вось асабліва, калі ў цябе ёсць адказнасці за другіх людзей, часцей за ўсё гэта маці, у якіх там дзеці, часу для сябе няма. Тебе проста пабыць сам-насам з сабою, гэта будзе вялікі крок. То бок, ну, вось гэты вот шпацыр і прагуляцца, гэта будзе добрае выйсце. Я просто хацела падзякаваць Машу. Мы з Машай, напэўна, у снежні ці калісьці сустракаліся, для Аба запісвалі інтэрв'ю гутарку. І я вось таксама Маша пыталася, кажу: Маша, вось я такі лодыр, там нічога не раблю, з чаго мне пачаць? І мне Маша дала такую параду, якая мне вельмі дапамагла, і я, пачынаючы са студзеня, рабіла гэта. Она сказала: увядзі сабе звычку. Вось самае галоўнае выбудаваць гэта звычку. І я такая задумалася, ну і праўда. І я вось, у мяне там зіма, я на вуліцу не люблю хадзіць узімку, у меня есть гэты эліпс. І я кожны дзень 30 хвілін круціла на эліпсе, і гэта настолькі зараз увашло ў мою звычку. Я вось зараз раблю перапынак толькі там, ну вось на тыя ж месячныя, там не дрэнна, 10 дзён я нічога не раблю. А потым я ізноў вяртаюся. І вось зараз стала надвор'е добрае, я ўжо шпацырую кожны дзень, як Маша казала. Ну, то бок гэта працуе, сябры, нават для такіх людзей, якія ніколі не займаліся ніякім фітнесам, спортам, проста звычка наша ўсё, і потым пачынаеце атрымоўваць асалоду. Так што дзякуй табе, Маша. Гэта вось ты мой быў той пінок у дубку, якой не трэба. Я рада, што спрацавала. И, Маша, не можем тебя отпустить, покуль ты нам не расскажешь про вельмі важный, круты, цікавый проект, которым ты можешь заразить, так сказать, іншых беларусаў, не толькі ў ЗША і хто нас глядзіць у іншых месцах. Балацугі Сан-Дыега. Что это за проект? Откуль была идея и мета? Расскажи. Балацугі Сан-Дыега. Все ведаеш, глядзі. Так, гэта ідэя у меня уже была даўно. То бок мы жывем у такім цудоўным месцы, тут шмат вельмі хайкаў, але ж проста выйсці на хайк, не заўсёды я хачу, каб усё магчымыя плюсы з нейкіх праектаў, ну, каб яны это. І каб яны прысутнічалі. Я такая сяджу і думаю, так, вось бы на беларускай мове папрактыкавацца, таксама размаўляць. Я ведаю, што ў нас у Сан-Дыега класныя беларусы, якія ведаюць беларускую мову, але няма дзе практыкавацца. Я такая, окей. І трэба хайк з беларускай мовай сумясціць. Ну і назва Валацугі, канешне, гэта проста вось Валацугі, такое беларускае слово. Думаю, клас. І все. І ў мяне в галаве ён быў уже, можа, гады 2-3. Я все думаю, трэба зрабіць. І тут мы неяк з беларусамі сабраліся нешта азначаць. І все такі, ой, наеліся там тартоў, там туды-сюды, ой, трэба ж дзесьці пахадзіць. А я такая, о, спадарства, а давайте, і выклала ідэю. І все такі, о, клас, ідея. І добра, што там была яшчэ там Воля, Маша, ну, карацей, дзяўчаты такія, давай зараз і зробім групу. Мы такі селі, адразу ў тэлеграме групу зрабілі, то бок, можа, я б сама закінула ідэю, такая, ну, окей, калі-небудзь, а вось падтрымка, гэта, канешне, ўсё. Ну, і вось у нас ужо было, можа, 5 такіх валацужных шпацыроў, і так, на беларускай мове размаўляем і глядзім прыгажосці Сан-Дыега. Вы ходите раз на тыдзень ці менш? Мы ходзім раз на месяц. Мы спрабавалі хадзіць 2 разы на месяц, но пакуль не атрымоўваецца, таму што ў нас у групе уже афіцыйна 20 чалавек недзе.
І мы дадаем заўсёды аб'яву у агульны чат вось з НДР, там дзе у нас 200, ну то бок акрамя гэтых 20 могуць яшчэ дадавацца хто просто там убачыў гэту аб'яўку і ўсё. Супер. Карацей, так вы, як кажуць, і да беларускай мовы, і да здаровага ладу жыцця, і Так. знаходзіць новых сяброў. Вельмі круты праект. Дзякуй, Можа, мы дзякуй. у Нью-Йорку таксама такі пачнем. Клас, канешне. Натхнімся. Глядела нейкі серыял, типа «Як я встретил вашу маму», там про какую-то дзяўчыну, якая жила с хлопцамі у кватэры, то бок было 3 хлопца і яна одна, как-то там что-то, забылася, как называется, она еще наставницей в школе была, и там вот было, что одного хлопца называли коуч, потому что я думаю, что его называют канапа? Он же не канапа. А потом высветлилось. Я стала такая, думаю, ну ладно, мы же у них там свои как бы режиссерские выходы, канапа так канапа. А потом я стала гуглить, и что типа коуч как тренер. И он там реально спортовый был как бы чувак, и он был тренером. Вот Потому что есть коуч, а есть кауч. Да. Але пишется однолькова. Ну, для нас это одно и то же. Да, для нас это одно и то же. Але это розне. Дзякуй вялікі мае ласкатухі за цікавую гутарку. І вы, сябры, стаўце падабайкі, каментуйце, падпісвайцеся, дзяліце нашым відэа. А яшчэ мы зрабілі аккаунт на Buy Me Coffee, падтрымайце, калі ёсць магчымасць, ласкатух, ссылачка будзе ў апісанні. Да пабачэння!